Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і зараз мы размаўляць на важныя і актуальныя тэмы кшталту русафобіі, якую любіць разганяць наш госць. Мы пагаворым з блогерам, вядоўцам Валерам Дарогай Руселікам. Прывітанне, Валер. Вітаю, Зміцер, шановне господарство, усім салют, ставим, ціснем падабайкі, пішем каментары. Не забываем подписываться на Еврорадио и на YouTube канал блогера Дорога, тому что мы сегодня вот так вот адмыслова зрабілі, подгадали один под одного, тому что Дорога вернулся у благосферу, так ворвался, можно сказать, с ноги, вернувшийся с новым роликом, які есть, до речи, у описании гэтага стрыма, як на сайте, так и на YouTube у нас. Зайдите, поглядите. Слушай, ты так как-то радостно вернулся у гэтую блогерскую справу свою с таким: у Беларусі цудоўная будучыня. Такі вот заголовок даў. Глядзіш навокал, читаешь соцсетки, вакол адныя ворагі, это самое, маргінез розны, там агентура, там розныя бегаюць адзін да аднаго, что сапраўдныя лідары мы тут зараз построим усіх, здраднікі там до суда, Тихановскую там это самое, у Габон разом с Франыкам Вячоркам праз Монголію і гэтак далей. А ты тут цудоўная будучыня. Што да чаго, адкуль? Слухай, мне здаецца, што гэта файны рэцэпт можа быць для ўсіх нас. Час ад часу вынырваць вось гэтай медыяплыні, якая ў нас сапраўды прасягнутая негатывам, нейкімі разборкамі, абвінавачваннямі і так далей. І трошки азірнуцца вакол, трошачки пажыць, трошачки штосьці стварыць, каб за душою у цябе былі не толькі прэтэнзіі да іншых, а каб ты таксама штосьці зрабіў, чагосьці дасягнуў, і для сябе лепей жыццё зрабіў, і для іншых таксама. Вось. І ну, вось я доўга маўчаў, і маўчаў тым ліку з-за таго, што не хацеў разганяць таксама гэты негатыў, хаця ну, вядома ж, я яго таксама заўважаю, але падумаў, што у беларускім ютубе і так яго багата, і без мяне. Вось я маўчаў і нарадзіў штосьці такое пазітыўнае. Вось, спадзяюся, глядачкі ацэняць і пабачаць, што гэты пазітыў не такі, знаеш, неадэкватны, што у нас все класна і давайте нармалізацыю рабіць, а вось штосьці сапраўды абгрунтаванае. Слухай, давай некалькі момантаў. Па-першае, усё ж таки, ну вот ты кажаш, я маўчаў, не хацеў негатыў разводзіць. Я памятаю, як ты не разводзячы негатыў, а наадварот, тыя, хто пачынаў тварыць нейкі трэш, просто браў і раскладаў по палічках у сваіх праграмах і как бы так, поглядзіце, вот этот вот, который тут зараз тут как бы разганяе трэш, а вот што ён з сябе ўяўляе. Можа быць, такога вось такой грані у благосферы беларускай і не хапала, і не хапае па сёння? Можа быць. Ты ведаеш, я вось ішоў да цябе і разважаў пра тое, што вось у нас многія спрэчкі, яны грунтуюцца якраз на тым, што вось я важнейшы, а не я важнейшы, а вось той, чым я займаюся, важнейшы, а не вось маё важнейшае і так далей. Насамрэч, у беларускай прасторы ўвогуле важных тэмаў шмат, і яны важныя не ўзаемавыключаючы адна адну, насамрэч. Важна і разбірацца, хто ёсць хто. Важна рэагаваць на бяздумную, дурную палітыку, якая сёння ідзе ў Беларусі. Важна рэагаваць на расійскі свет. Але адначасова важна, напрыклад, займацца культурай, важна займацца асветай, адукацыяй, важна самім развівацца і дапамагаць развівацца і быць беларусамі нашым дзеткам, у тым ліку зважаючы на вось гэты наступ расійскага свету, які ідзе і ўзмацняецца з дня ў дзень. Ну, это таксама вельмі важна. І калі, ведаеш, увесь час адкладваць на потым, спачатку мы тут пасварымся мільённы раз, хто дакладна ведае, як вызваляць палітвязняў, мы дакладна пасварымся, наколькі хорошыя рускія, наколькі іх можна любіць альбо ненавідзець, а потым калі-небудзь зоймемся там беларускімі дзеткамі, захаваннем самасвядомасці, то мы да чаго прыйдзем? Мы прыйдзем да таго, што сітуацыя ў карме, там, дзе вось у школе кармянскай, дзе дзеці не змаглі перакласці такія словы, як шкарпэткі альбо плот, гэта будзе
распаўсюджана на ўсю Беларусь. Гэтак будзе па ўсёй Беларусі. Ну куды ўжо далей цягнуць і адкладваць? Але ну давай далей, давай звернемся до гэтага твайго відэо, дзе ты ўсё ж таки кажаш, што ўсё ў Беларусі будзе добра. І зараз ты сам узгадваеш вось гэты прыклад, скажем там з кармянскімі дзеткамі, якія не ведаюць, што такое плоты, што такое шкарпэткі і шмат чаго не ведаюць, увогуле беларускага фактычна нічога не ведаюць. І што будзе добра? Вот гледзячы на ўсё гэта, што будзе добра? Калі нічога не рабіць, то нічога добрага не будзе. І ў сваім відэа я ўдакладню, я кажу, што нам свеціць ого, якая будучыня. То бок у нас усё для гэтага ёсць. Самае важнае, у нас ёсць наша беларуская нацыянальная ідэя, якую ты ўжо каторы год вышліфоўваеш яе грані, разважаеш сотнямі самых вялікіх розумаў беларускага свету. У нас ёсць патэнцыял, у нас ёсць інструментарый для того, каб у нас усё было добра. Але калі нічога не рабіць, то безумоўна нічога добрага не будзе. Ну ясно. Тым не менш, я звяртаю ўсіх яшчэ раз да YouTube канала блогера дарогі. Заходзьце, зайдзіце, паглядзіце, паслухайце гэтыя яго развагі з новага яго відэа. Вярнуўся на пазітыве у благасферу дарога. Не ведаю, наколькі хопіць гэтага пазітыву. Я спадзяюся, што працягну там на нейкі час у выпусках, але можа і вярнуся да больш рэзкіх выпусках. Ну, сапраўды, так што ў любым выпадку зайдзіце, паглядзіце, паслухайце і паспрачайцеся ці падтрымайце дарогу ў каментарах. Ну і безумоўна, не забывайце подписываться на YouTube канал Еўрарадыё, бо бачыце, такія ось госцікі заходзяць і да нас, каб свае думкі і праз нашу платформу агучыць, а вы можете спрачацца таксама з намі, з ім у каментарах тут у нашай каментатарскай. Давай звернемся да яшчэ адной тэмы, ну ці можа быць працягнем тое, што мы ўжо тут узгадалі, сітуацыю, моўную сітуацыю. На будзьме беларусамі на платформе у цябе ёсць цэлая такая рубрика, назовем гэта так, там ці як это правильно назваць? Ну гэта аўтарская калонка, рубрика. Да, такая аўтарская калонка, дзе ты шмат разважаеш на тэму моўных пытанняў, беларусізацыі, моўна таких вот праблем, якія існуюць у краіне. Жартам называеш это беларусафобіяй, ці там русафобіяй дакладней, што разводзіш русафобію, але ці сапраўды такая крытычная сітуацыя, вот як мы зараз з тобой разважаем на гэтую тэму? Слухай, ну давай возьмем самыя апошнія падзеі, якія ў нас адбыліся вось гэтымі літаральна днямі. Вось быў дзень, міжнародны дзень роднай мовы. Чым ён адзначыўся для беларусаў, акрамя вось гэтых дыктовак шыкоўных, якія пісалі беларусы па ўсім свеце. Ён адзначыўся яшчэ паляваннем на кнігавыдаўцоў і на распаўсюднікаў. Прычым зачапіла гэтае паляванне як незалежныя выдавецтвы, гэтак і людзей, якія з імі супрацоўнічаюць унутры Беларусі, гэтак зачапіла і выдавецтвы за мяжою, іх папрызначалі там, паназывалі экстрэмісцкімі фармаваннямі і так далей. Зачапілі таксама дзяржаўныя выдавецтвы, якія таксама выдавалі беларускія кнігі і мастацкія, і дакументальныя, асветніцкія і так далей. Вось табе і дзень роднай мовы. Ну пра што яшчэ гаварыць? І гэта пры тым, што здавалася б, калі зірнуць статыстыку, то доля беларускамоўных выданняў у Беларусі яна мізерная, і гэта сама па сабе ўжо ганьба для цяперашняй дзяржавы Беларусі, што у нацыянальнай мове выдаецца так мала кніжак. Але пры гэтым дадушваюць нават апошнія, і да каго не могуць дацягнуцца у межах Рэспублікі Беларусь, яны спрабуюць дацягнуцца ў свеце. Ведаем пра тое, што пасля прызнання экстрэмісцкім фармаваннем выдавецтва Гутенберг, якое ў Кракаве знаходіцца, частка аўтараў ужо адмовілася супрацоўнічаць. Вось, калі ласка, гэта такое наступства таксама. Ваююць з беларускай кнігай. Ваююць чаму? Таму што цудоўна разумеюць яе сілу. Цудоўна разумеюць, што беларусы гэта кніжная нацыя. Многія з нас, большасць з майго, з твайго пакаленняў, дакладна нараджаюцца расейскамоўнымі, прыходзяць да Беларусі рознымі шляхамі, але
вельмі часта праз кнігу. Хтосьці прачытаў «Каласы пад сярпом тваім», кагосьці ўразілі там нейкія вершы, не Быкова, у нас ёсць шмат добрых паэтаў, там, напрыклад, Анатоль Сыс, Алесь Шобат і так далей. І дастаткова адной кнігі, каб яна запаліла агмень беларушчыны ў табе на ўсё тваё жыццё. Вось. І ворагі беларушчыны гэта цудоўна разумеюць і намагаюцца знішчыць. Ну, так пра што яшчэ можна гаварыць? Але ўсё ж таки, калі мы з аднаго боку гаворым пра любоў да беларускай мовы, з другога боку паўжартам, ці на поўным сур'ёзе кажам пра русафобію, то бок, ну, а дзе мяжа? Дзе вот сапраўды у гэтай любові да свайго не перайсці вот эту мяжу і не прыйсці да вось гэта ваяўнічай нейкай русафобіі? А чаго баяцца ваяўнічай русафобіі? Ну, давай задамо гэтае пытанне, напрыклад, украінцам. Там-то будь здаров гэтай русафобіі сёння, і зразумела, чаму яна з'явілася. А што ў Беларусі моцна адрозніваецца сітуацыя? Окей, нас пакуль што расейцы не бомбяць, хаця ў тэлеграме Статкевіча пішацца ўжо пра тое, што, магчыма, ядравыя удары будуць, будзе ў адказ. Недалёка вайна ад нас, шахеды вунь у цэнтры Гомля летаюць, у Менску леталі, узрываюцца дзе-нідзе ўжо ў Беларусі. Вайна не так далёка, і у гэты час згладжваць, шукаць нейкія паўтаны, мне здаецца, не зусім правільна. Калі ў цябе на парозе стаіць вайна, і з дня на дзень можа так здарыцца, што пачнуць забіваць людзей у Беларусі, то а мы будзем сядзець шукаць, як бы гэта нікога не пакрыўдзіць, як бы куды не скаціцца і гэтак далей. Трэба разумець, што сёння русафобія гэта не ёсць нейкая скрайнасць альбо дэвіяцыя нейкая, гэта папросту адэкватная ацэнка рэчаіснасці. Расійская дзяржава сёння з'яўляецца апірышчам зла. Зла, якое оно несе ўсяму свету, найперш сваім суседзям, у тым ліку беларусам. І гэта трэба дакладна казаць. Тут не гаворка пра нейкіх асобных людзей. Добрыя людзі ёсць у любым народзе, это безумоўна. Але расійская дзяржава, якая прасоўвае расійскую мову, расійскую культуру, дакладней без культуры, гэта ёсць зло, і рэчы, з'явы трэба называць сваімі імёнамі. Расійская мова сёння ў Беларусі гэта зброя, і гэта зброя, якая ваюе на баку зла. Памятаеш народную беларускую прымаўку пра тое, што пакуль гром не грымне, то мужик не перакрэсціцца. То бок, калі зараз браць вось гэтую сітуацыю там з мовай, можа быць, там дзесьці там мы гаворым пра тое, што мова зброя, што вот рускія танкі ідуць туды, дзе рускую мову чуюць, і гэтак далей, там типа бараніць. Але беларусы такія сядзяць, і такая звычка: ну так это ж где-то там. Это ж не мы ж тут вот такие вось, так вот, мы тут ни при чем, мы политикой не интересуемся, моя хата с краю, я говорю по-русски на нормальном языку, за что меня тут будут? Ну, вось і таму мы з табой, Зміцер, і іншыя беларусы, якія усведамляюць усю пагрозлівую вот эту сітуацыю, павінны біць у набат, павінны біць у званы і будзіць нашых суайчыннікаў. Панначка, магчыма, паўтаны трэба шукаць не ў русафобіі, шкоды Беларусі больш нясе беларус, які страціў сумленне. Ну, магчыма, да, тут не важна ўжо, беларус, не беларус, калі чалавек страціў сумленне, то, безумоўна, ён нясе шкоду ў любых выпадках. Але, слухай, давай прыгадаем гісторыю. Да гэтага часу у беларускага этноса, грамадства, там ці чаго там яшчэ, як там сказаць, жыве, ну, такое адчуванне, невылечная траўма, нанесеная нібыта у 80-х годах Пазняком і БНФ. До гэтага часу беларусы ходзяць і говорят: он же ж нас хотел заставить всех говорить на белорусском языке, на мове на этой, а иначе, говорит, чемодан, вокзал, Россия. И до гэтага часу говорить по-белорусски заставят. Жах які! И вот гэтых людей ты хочешь до белорусской мовы схилить? Па-першае, тое, што ты згадваеш, гэта было амаль 50 гадоў таму. Да, але да гэтага часу гэта прыгадваюць і Пазняку, і БНФу, і беларусацэнтрычным.
Можа быць, але ты ведаеш, я думаў таксама пра гэта, пра тое, што як бы гэта вот і можа трэба неяк акуратней, каб не напалохаць суайчыннікаў, не адкінуць і так далей. Но мне здаецца, свет сапраўды робіцца сёння не нейкім шэрым, а чорна-белым, і артыкуляванне сваіх каштоўнасцяў сёння вельмі важна. Гэта тая ідэя, якая ёсць маяком, і людзі якраз могуць абіраць нейкую альтэрнатыву. Альтэрнатыва павінна быць дакладна акрэсленая, а не папросту размазаная і такая, каб спадабацца абсалютна ўсім. Бо, умоўна кажучы, калі Лукашенко прадае Беларусь Расіі, усяляк ганіць усё беларускае, і тут спрабаваць таксама, ну мы як бы вось і будзем сябраваць там і што. Чалавек, які спрабуе разабрацца ў сітуацыі, он глядзіць і думае, ну што тут гаўно, што там насрана, як бы, а дзе альтэрнатыва? І вось, мне здаецца, чорна-белая альтэрнатыва, она все-таки павінна быць вельмі кантрасная, вельмі ярка акрэсленая. І тут не гаворка пра тое, што усім забароняць гаварыць па-расейску і ўсіх прымусяць гаварыць па-беларуску. Такого няма. Возьмі іншыя краіны, дзе адна дзяржаўная мова, дзе ёсць дзяржаўная праграма падтрымання нацыянальнай мовы, дзе яна ў уразлівым становішча знаходіцца. Нідзе аніводнага прыкладу няма, каб людзей хапалі, білі дручкамі, казалі, а ты вось гавары менавіта на гэтай мове. Нема такого. У Беларусі ж наадварот, ёсць сітуацыя, калі за беларускую мову ты можаш атрымаць дручком, цябе могуць выкінуць з працы, з універсітэту, альбо кінуць у турму. Пачуўшы беларускую мову, некаторыя суседзі пішуць даносы. Нейкага адваротнага вось такога руху, каб вось так неяк там прыціскалі расійскую мову, я асабіста не ведаю. Калі ты ведаеш, альбо гледачы, калі ласка, напішыце, я бы хацеў даведацца. Ну чаму, вось гэтыя вот, як жартуе тэлеграм-канал Савецкая Беларусія, газпромаўскія всякие там стаўленікі, я зараз не пра бабарыку, а там типа Мерсалімова, там вот это вот яшчэ там, яны ж кажуць, што паўсюль у Беларусі зараз рускіх заціскаюць. Ну, слухай, ты хочаш нашу размову ад абмеркавання сур'ёзных тэмаў перавесці на абмеркаванне клінічных ідыётаў. Это трэба быць клінічным ідыётам, каб знайсці ў Беларусі сёння пабачыць прыцісканне расейцаў. Усё спрэс па-расейску. Дзеці вывучаюць беларускую мову адзін раз на тыдзень, менш чым замежныя мовы. Пры гэтым паўсюль расейская. Дзе што прыціскаецца? Ну, я-то з тобой згодны, ведаеш, ёсць такая добрая карыкатура, сумная карыкатура, калі ў метро едуць адзін такі амбал, на якім напісана рускі язык, і дзяўчынка такая, там, маленечкая беларуская мова, і ён рассеўся на усе сядушкі і на гэту, што ты меня тут прыцісняеш? Так і тут, вот это сапраўды такая сітуацыя. Слухай, ты закрануў, дарэчы, у сваім вось новым свежым выпуску тэму таго, што по великаму-то рахунку это раней можна было скардзіцца, а дзе я знайду там якую-нибудь там цікавую што-нибудь там гісторыю по-беларуску, там ці там нейкія там яшчэ там якія там цікавосткі по-беларуску, фільмы по-беларуску, яшчэ што-нибудь. Зараз сапраўды вельмі шмат розных праектаў. Тут табе і адукацыя по-беларуску, і гісторыя, і гульні, і кіны. Я ўжо не кажу пра нашыя стрымы і ўсё астатняе. Усяго хапае, рознае накірунку. Працуеце не? Працуе. Можа, не такімі тэмпамі, якімі мы б хацелі, але працуе. Я кожны раз в этом пераконваюся, калі бачу нейкія, напрыклад, новыя каналы, альбо сустракаю дзесьці абсалютна выпадкова беларускамоўных людзей, которые маладзейшыя мяне ў разы за мяне, як бы, ну, вельмі класна, гэта ўсё працуе. Я ведаю пра дзетак, таму што я трошки знаёмы з ініцыятывамі ў Варшаве, якія займаюцца выхаваннем, беларускамоўным выхаваннем дзетак. Там дзеткі гавораць па-беларуску. Это ж таксама не адкульсьці, не з Марсу, не з месяца прыляцелі. Гэта дзеткі, якія спажываюць разам з бацькамі ў сябе дома вось гэты беларускамоўны контент. Напрыклад, кніжны воз,
альбо проект разумняты ад будзьма беларусамі. Я ведаю дакладна шмат сем'яў, якія карыстаюцца, якія спажываюць гэты контент, шматлікія онлайн кнігарні, дзе можна паслухаць аўдыё кнігі, і у тым ліку навінкі цяпер агучваецца вельмі шмат. Болей за тое, з дапамогай штучнага інтэлекта можна самому гэтым займацца, не абавязкова цяпер наймаць там нейкую студыю, шукаць прафесійных дыктараў. Гэта можна ўсё і самастойна таксама рабіць. Было б толькі жаданне. Ось. І дарэчы, калі загаварылі пра гэты выпуск, я сапраўды лічу вось гэтае развіццё тэхналогіяў, которые мы цяпер назіраем, яно дае нам велізарны шанец. І это не толькі вось для беларусаў гэта стваралася. Я ведаю, што многія народы, якія жывуць сёння ў Расіі, якія знаходзяцца на мяжы знікнення, у іх пагроза нашмат большая, чым у беларусаў. Яны таксама з дапамогай штучнага інтэлекту, да прыкладу, генеруюць песні ў самых сучасных музычных жанрах і такім чынам зацікаўліваюць сваю ж моладзь родным словам, роднай культурай. Гэта ўсё ёсць, не так шмат, як хацелася б, але тут вельмі важна нам самім таксама штосьці рабіць. Я яшчэ раз хочу сказаць, што вось там я на вокладку вынес, пад сутнасці, гэта цытата Владзіміра Мацкевіча, думаць Беларусь, думаць і ствараць Беларусь. Сёння могуць абсалютна ўсе. Незалежна ад таго, ты ўмееш спяваць, у цябе ёсць талент літаратара ці штосьці яшчэ, тэхналогіі табе дапамогуць, абы было жаданне. Ларыса піша: працуе і набірае сілу, так трэба і далей праахвочваць беларусаў пачынаць размаўляць на нашай мове. І тут сапраўды вельмі мы вяртаемся да гэтай тэмы, з чаго мы пачыналі, пра пагрозу рускага міру, пра рускага танка. Што хутчэй, як ты думаеш, що ж таки спрацуе ў дачыненні да беларуса шараговага? Пагроза рускага танка, каб ён що ж таки неяк зацікавіўся сваім, ці вось гэта зацікаўленасць, спроба зацікавіць дакладней праз розныя праекты, праграмы і ўсё астатняе, асабліва з улікам таго, што разумеючы небяспечнасць, што вот цікавасць можа сапраўды праявіцца, рэжым усё фактычна самае колькі там штосьці з'явілася, робіць экстрэмісцкім, за што робіць пакаранне. Слухай, найлепшая прамоцыя, найлепшая рэкляма, прапаганда – гэта ўласны прыклад. Калі усе тыя, хто дэкляруе сваю сімпатыю да беларускай мовы, культуры, будзе размаўляць па-беларуску, а мы ведаем вельмі шмат расійскамоўных, файных, цудоўных беларусаў, але яны прыхільна ставяцца да беларушчыны, але самыя вось не робяць гэтай крок яшчэ. Як толькі мы ўсе будзем хаця б папросту размаўляць па-беларуску, гэта будзе велізарны прыклад для тых, хто нават не задумваўся пра тое, што, оказваецца, ёсць нейкая там беларуская мова. Бо калі мы з табой чытаем соцсеткі, каментары ў тыктоку альбо ў трэцах, там жа сапраўды вельмі шмат людзей, якія, здавалася б, на якой планеце вы жывёце. Людзі, да іх звяртаюцца нейкія расейцы, кажуць: ой, посоветуйте нам, как нам переехать в Белоруссию, что там, какие подводные камни, надо ли учить какой-то язык местный. И ёсць сапраўды людзі, я ўпэўнены, што там далёка не ўсе боты, тролі, людзі, которые шчыра кажуць, што не, у нас все тут па-расейску і няма ніякай беларускай мовы, тут все там прыязджайце, все будзе супер-пупер. Вось, калі гэтыя людзі убачаць, а яны сапраўды мала бачаць беларускамоўных, а дзе ім іх пабачыць? Яны ў сваёй бурбалцы, мы ў сваёй бурбалцы, і все, на вуліцы гэтага амаль не чутно. Калі яны будуць чуць, што кожны пяты, няхай іх кожны пяты, потым кожны чацвёрты, кожны трэці сустрэты мінак размаўляе па-беларуску, у чалавека хоцькі не хоцькі вось тут у галаве штосьці і шчоўкне, і ён сапраўды задумаецца. І мне здаецца, гэта найлепшы шлях. Найлепшы шлях гэта праз уласны прыклад і праз любоў. Усё-такі страхи вот этими танками варта улічваць чалавечую псіхалогію, што вельмі часта мы хочам схаваць галаву ў пясок, што ой, адчапіцеся все і з танкамі, і з мовай, вы гэта ўсё звязалі. Я ввогуле не хочу нічога гэта чуць, не хочу баяцца, і все, і больш мяне не чапайце. І людзі могуць замкнуцца, таму толькі праз любоў, толькі праз асабісты прыклад. Ну вось ты кажаш толькі праз любоў, а сам пішаш калонку у сябе у сваёй
у сваіх калонках, якую называеш і заклікаеш да дыскрымінацыі. Гэта праява любові да беларушчыны. Болей за тое, гэта здаровы клёк, гэта логіка, потому что калі ў Беларусі на паперы у нас ёсць моўная роўнасць, то ну слухай, ну колькі там паўсотні школ у горадні і все расійскамоўныя, якая роўнасць? Давайте дыскрымінуем. Мы ж не пабудуем дадатковыя 50 школ, дзяцей столькі няма ў горадні. Давайте мы палову гэтай школ перавядзем у беларускую мову, будзе роўнасць, але гэта роўнасць, вось ты Мерсалімовы, все астатнія закрычаць, зачыняюцца расійскамоўныя школы. Так яны будуць зачыняцца. І да гэтага трэба таксама ставіцца нармальна, і пра гэта трэба гаварыць, што у Беларусі немагчымае нацыянальнае адраджэнне без дыскрымінавання расейскай мовы, расейшчыны і пазітыўнай дыскрымінацыі, то бок праграмы падтрымання беларушчыны. То бок, каб адрадзіць сваё, нам трэба надзяляць яму увагу. А тое, што сёння пранікла ва ўсе сферы жыцця, вось гэта расейшчына, яе трэба прыбіраць. Вось і ўсё. Калі у нас будзе расійская мова дзяржаўная, і все чыноўнікі абавязаныя будуць гаварыць па-беларуску, усе дзяржаўныя, калі яны будуць, тэлеканалы будуць вяшчаць толькі па-беларуску і гэтак далей. Калі пра бюлетэні выбарчыя нават не будзе ісці спрэчкі, можа зрабіць іх па-расейску альбо можа па-беларуску. Калі гэта ўсё ад дзяржавы будзе па-беларуску, гэта будзе тое, што ёсць у нармальным свеце, ва ўсім свеце. У свеце, у якім ніхто не кажа, што вы тут прыціскаеце расейскую мову. Чаму ў Фінляндыі няма выбарчых бюлетэняў па-расейску? Чаму ў Японіі тэлеканалы не вяшчаюць па-расейску? А якога ражна? Яны павінны там вяшчаць? Ніхто не задае такіх пытанняў, тому што гэта абсалютна нармальна. І не трэба Беларусь у гэтым пляне кудысьці выносіць, што а вось тут гэта ўсё інакш. Тут гэта дакладна дыскрымінацыя. Не, гэта вяртанне да нармальнасці. Гера піша: не прыдумвайце, усе мы здольныя размаўляць па-беларуску. Абсалютна. А хто прыдумвае, што не здольны? Здольныя это, конечно, толькі чамусьці не размаўляюць усе, калі кажуць. Ну, вось і трэба размаўляць. Трэба зразумець адну простую рэч. Калі вы хочаце жыць лепей у сучасным, бурлівым, вірлівым свеце, трэба развівацца. Папросту сядзець роўна на дупе на лаўцы, вы будзеце прайграваць. Трэба ўвесь час самадасканаліцца, самаразвівацца, пашыраць свой далягляд, свае веды, уменні, і беларуская мова гэта таксама шлях да вось гэта самаразвіцця, самапашырэння вось гэта ўсяго. Гэта прыкладанне высілкаў. Не прыкладзеш высілкі, ну нічога не дасягнеш. Ну, чалавек істота лянівая. Безумоўна. Ну, калі хто лянуецца, то тады потым не наракайце. Чаму Зміцер Лукашук 5 гадоў без перапынку там пахаў, рабіў там 8 эфіраў на дзень і потым купіў сабе 4 дома пад Варшавай. А вы сядзелі, нічога не рабілі, і вам чамусьці ніхто дом нават адзін малюпасенькі не даў. Так а што вы зрабілі за гэты час? Я прачуваю, що зараз мы там где-то там у асобных блогераў будем бачыць выпуски спецыяльныя про дамы под Варшавай 8 Лукашука. Слухай, все это, конечно, добра, мовы там, все танки, все астатняе, але ёсць важное пытанне. Яго задае Вожык Патрыёт. Ці будзе ўрэшце рэшт фільм про Гімалаі ад дарогі? Будзе, Божа, это такі мой боль. Я шоў да цябе, я вось гэта найбольш баяўся. Я нават думаў пра то, як бы это, калі што, заткнуць табе рот. Вот это, заткнуць вось гэта. Мне-то ладно, а Вожыку, это ж не я табе вот придумал, это ж Вожык. А вот каб ты Вожыка больш не читал, вот табе еще палянвіцы. Тихо, ты вот, все, нет, рот не заткнешь, давай рассказывай про Гімалаі. Гімалаі будуць, сябры. Ну там здарылася вось тое, пра што, в прынцыпе, я гаварыў цяпер, там пра развіццё про развіццё тэхналогіяў. Я ім так і захапіўся, бо так хацеў там нейкіх фішачак дадаць, і все гэта супала, гэты выбух і нейрасетак і ўсяго, што я цяпер наадварот вырашыў ад гэтага ўсяго максімальна адхрышвацца, пакінуць самае такое неабробленае, вось такое native відео, і зраблю, абавязкова зраблю, сам гэта вельмі хачу, будзе вельмі круто. Там вымалёўваецца супер цукерачка. Ну, чакалі год, пачакаем яшчэ.
Виктор піша: нейкая крамола у вас тут. Я думаў сядзець і чакаць в акна магчымасцяў. Гэта наша нацыянальная ідэя. А ты вот тут вот нешта там, это я уже працягваю ад сябе, гаворыш про самім нешта развіваць, шукаць, там ствараць, вучыць. Приедет до нас черговый Бабич, скажет: дорогие белорусы, вот хотели вы окно возможностей, давайте мы уберем Лукашенко, а я стану руководить Белоруссией. Як табе такое в окно магчымасцяў? Мне, напрыклад, не вельмі. І вось каб не папрыходзілі іншыя со сваімі окнамі возможностей, давайте ствараць сваё беларускае в окно магчымасцяў самастойна. Вожык патрыёт абураецца, кажа, што за хабарніцтва ў прамым эфіры. Вожык, я адразу скажу, гэта вось наконт вось гэтых 4 дамоў, сябрыка, вы разумелі, я не хлусіў, не жартаваў, гэтак і ёсць. Гэта я, з'яўляючыся гады ў рады ў гэтай студыі, вось прыношу, ну, пакуль не сезон з рыбай, таму даводзіцца вось палендвіцы аддаваць, а вы ўявіце, што той жа спадар Фрідман альбо іншыя пастаянныя эксперты торбамі носяць, прычым з розных еўрапейскіх краінаў, вы уяўляеце, і 4 дамы і не карасямі, а вот понимаете, вот это сам прэзідэнтамі амерыканскімі. І 4 дамы з метро патрэбна для того, каб было дзе ўжо складваць гэта ўсё. Не, насамрэч, это мы вот разыгралі такую сценку, гэта я вот прынёс вот это ўсё, даў дарозе, каб ён мне перадаў. Ствараем вот такое вот уражанне. Не умееш ты хлусіць, не умееш, Зміцер, хлусіць. Правильно, не умею хлусіць, таму говорю правду толькі правду. Добра, давай вернемся до наших все ж таки тэмаў. Ты не здарма вот падняў, узгадаў і гэтую артыкул на телеграм-канале Міколы Статкевіча. Сённяшняя размова з Фрідманам таксама на гэтую тэму была. Наколькі, на твой погляд, все ж таки вялікая пагроза сёння існуе ўцягванне наша народу у гэтую акупацыйную вайну, якую вядзе Расія? Слухай, я не аматар вызначаць там 98%, 3%. Вот 3% мы вызначылі, і як бы і все, і дастаткова. Гэта для аднаго персонажа з беларускай палітыкі. А все астатняе, яно альбо будзе, альбо не будзе. І тут сітуацыя толькі ў тым, што сёння мы живем у такім свеце, калі ўжо цяжка загадваць, што вот чагосьці-то дакладна не будзе. Хаця здавалася б яшчэ там 5-6 гадоў таму, можа у кагосьці менш гадоў таму, мы упэўнена нейкія тэмы гаварылі, гэтага-то ўжо дакладна не будзе. Хто там будзе на Украіну нападаць? Ды ніколі. Хто там будзе там людзей страляць і потым расказваць, што там ён бомбу нёс, хацеў кінуць там у гэтых сілавікоў, потым у яго бомбы не аказалася там і так далей. Хто мог раней падумаць? Ніхто не мог падумаць. І сённяшняе жыццё яно падкідвае нам увесь час, альбо вось гэтыя суды над мёртвымі. Застрелілі шматдзетнага бацьку, потым яго ў судзе назвалі яшчэ і вінаватым, а забойцаў ягоных, которые абсалютна вядомы, іх зрабілі пацярпелымі. Хто б раней мог падумаць, што такое магчыма? І вось цяперашняе жыццё апошнія гады нам увесь час падкідвае такія падзеі, якія паказваюць, што ўсё ў гэтым жыцці магчыма. І калі мы гаворым там, ведаш, не пра тое, што там будзе рыба кляваць альбо не будзе кляваць там, а калі мы гаворым пра сур'ёзныя нейкія рэчы, напрыклад, пра вайну, то калі нават тэарэтычна ёсць імавернасць таго, што яна будзе, то ставіцца да гэтага трэба адпаведна, трэба ставіцца сур'ёзна. Не так, што там толькі 3%, 8% альбо 92%. Вайна цалкам магчыма, што будзе ў Беларусі. Такая імавернасць ёсць. Вось як бы і все. Калі што, Еўрарадыё абавязаныя працаваць 24/7. Павольныя вы мае, піша НРЛ. Навошта з метро столькі грошай? А калі жыць, а калі траціць тыя мільёны? Не, но справа-то ў тым, што гэта можа быць нашыя вот эфірныя стрымы на YouTube-канале, яны не ідуць 24/7, але Еўрарадыё вяшчае 24/7. Калі мы бярем там, скажем, спутнікавы канал, калі ласка, да, там музыка, але там і размовы нашыя, якія ёсць у эфіры, і рэпартажы нашых журналістаў, і іншае
Апроч таго, нашыя матэрыялы у тым ліку ідуць на стрымінгавай платформе Беларусь Тумору. Наша праграма яшчэ ідзе праз радыёрацыю Еўразум. Ты ведаеш, Зміцер, мне заўсёды вось падобны падыход насамрэч здзіўляў, што павінны там 24/7. Тут нават мы пакідаем задушкамі, а калі жыць журналістам і стваральнікам контенту, бо калі не жыць, а вось папросту варыцца ў гэтай медыабурбалцы, дзесьці прачытаў, гэта гаворыш і не прыносіш у студыю нічога з сваіх уласных перажыванняў. Вось ты з'ездзіў за акіян, там пабачыўся сотнямі беларусаў, паразмаўляў, ці ёсць перажыванні, ты прыносіш, дзелішся з імі, ты штосьці новае прыносіш гэта. Нават гэта пакідаем задушкамі. Мяне заўсёды здзіўляла, а хто гэтыя людзі, которые гатовы 24/7 глядзець нават такі цудоўны контент, як на Еўрарадыё. Ну, хто гэтыя людзі? А жыць калі? Плюс, вяртаючыся да таго, што у нас столькі класна, цудоўна контенту, я асабіста не паспяваю глядзець нават невялікую частку таго, чаго б мне хацелася паглядзець. Таму, сябры, вот тое, што ёсць, цаніце гэта, яшчэ раз подписывайтеся на Еўрарадыё, цісніце падабайкі, пішыце каментары, заходзьце абавязкова на стрымы, што у вас там, данаты, падаткі, все на свеце, калі не знайшлі каму, аддавайце Еўрарадыё, калі хочаце камусьці іншаму, я вам падкажу потым каму, але не тут. Ну да, просто часам вот здзіўляе, адны вот кажуць, вы павінны там 24/7, а потым другія кажуць, да вы тут грантасмокіўся, да вот вам там гэтыя плацяць, вам там гэтыя плацяць, вы на іх працуеце, а калі ўзнікае пытанне, так а вот беларусы самі здольныя плаціць за працу сваіх там нацыянальных нейкіх платформ, выданняў, там і ўсё, і такія Штосьці мне это адразу нагадала Вадзіма Пракоп'ева, з якого жартуюць, вось ён калі заклікае, што там вот все грошы, вот это скандалы паўсюль, вот грошы, і там і вы там грантасосы, а мы тут вот. І ён пры гэтым, ну я чытаў, я не ведаю дакладна, то я чытаў толькі, што Вадзім ніколі нікому прынцыпова не заданаціў і не збіраецца гэта рабіць. Ну гэта вось такая портрет вось такого беларуса, як ты опісаў, не ў крыўду Вадзіму, попросту вось так супала. Як там любяць жартаваць, все мы троху Вадзімы, да? Ну, усе мы троху Вадзімы. І вось гэта вадзімаўства, ну, давай уже не будем так, каб не крыўдзіць чалавека, вось гэту савковасць, насамрэч, якраз і трэба выкарчоўваць. Калі мы хочам, каб мы маглі штосьці сказаць, што Еўрарадыё, чаму вы не асвятляеце такую альбо такую тэму, чаму вы там то не то зрабілі? Ну, так атрымаеце гэта права так казаць. І не проста як пасіўны глядач, а як глядач, які аплочвае працу Еўрарадыё. Станьце працадаўцамі Еўрарадыё, тады будзеце гаварыць, дайце Змітру дадатковы заробак, і ён падумае і скажа, ну, добра, 4 месяцы гатовы за дадатковы заробак, яшчэ дадатковую змену адпрацаваць. А калі не, то, сябры, падзякуйце чалавеку, падзякуйце у асобе Змітра усім беларускім журналістам, з усіх беларускіх медыяў. Вот Валеру Рущеліку. Можете мне таксама, таму што журналісту Валеру Рущеліку, а асобна яшчэ блогеру дарогі. Таму што насамрэч гэта вельмі самаахвярная, вельмі крутая праца, і я вам скажу, она вельмі стрэсавая, і журналісты гэта людзі, якія насамрэч вельмі шмат ад чаго ў сваім жыцці свядома адмаўляюцца дзеля таго, каб якраз служыць вось ідэі, свабодзе слова, інфармаванню, зменам у Беларусі. Таму, калі ласка, цэніце беларускіх журналістаў. Добра, давай мы паціху завяршаючы гэтую нашу размову, скажи мне, як чалавек, які ў прынцыпе даволі даўно жыве ўжо в эміграцыі, за мяжой, скажем так, наколькі рэальна, што мы, дыаспара, зможам, разумеючы нават тыя, хто не пераязджаў сюды тут там с мэтай пабудаваць новае жыццё у новай краіне, а хто хоча вярнуцца, плануе вярнуцца, але разумеючы, што гэта вяртанне адкладаецца, захаваць вось гэты імпэт свой беларускасці. Слухай, ну да гэта насамрэч пытанне да ўсіх беларусаў, незалежна па які бок мяжы, беларускай мяжы яны жывуць,
пытанне захаваць беларускасць у сабе настолькі ж актуальна і ў горадні, і ў Рэчыцы, і ў Калінкавічах, і ў Віцебску, гэтаксама як у Таронта, у Варшаве, у Кіеве, у Вільні альбо у Батуме. Гэта паўсюль пэўныя высілкі, гэта пэўная праца над сабой, гэта пашырэнне, стварэнне і пашырэнне беларускага свету. Гэта абсалютная праца для ўсіх нас. І я болей скажу, чаму мне вельмі блізкая тэма культуры, гісторыі, чаму я вельмі ўдзячны будзьма беларусамі за тое, што яны даюць мне таксама магчымасць працаваць на гэтай дзялцы. Гэта тое, што нас усіх задзіночвае, гэта тое, што нас робіць усіх уласна беларусамі, незалежна ад таго, дзе мы знаходзімся. І таму быць беларусамі, падтрымліваць беларускасць, гэта для ўсіх актуальна, і я ўсіх заклікаю і ў Беларусі, і па-за межамі захоўваць, пашыраць беларушчыну. І я далучаюся да вось гэтых пажаданняў Валеры і заклікаю ўсіх, подписывайтеся на яго YouTube канал Дарога, чытайце яго на будзьме беларусамі на партале. Ну і безумоўна, не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорадыо, ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак, расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Ну і жыве Беларусь, жыве вечна.